не пераблытай. Як толькі піята ўваходзіць у пакой, мы адразу бубухаем і потым выскокваем. А калі яна напалохаецца? Не напалохаецца. Ну чым тут палохацца? Гэта ж проста шарыкавы салют. Ну добра. Толькі па камандзе шарык свой лопай. Дамовіліся? Паспрабую. Так, за мной. Добрага ранку усім гледачам добраранка. Ой, ну вось, увесь салют сапсаваў. Не спецыяльна, просто не атрымалася. Хто б сумняваўся, што не атрымаецца. Прывітанне, гэта што тут такое было? Шарыкавы салют на палову. У гонар твайго з'яўлення і гонар пачатку Новага года. Дзякую. Толькі ў мяне шарик не лопнуў. Як заўсёды. Кася, не будь бубнилкой. И ты, Лесик, нос не вешай. У нас с вами якая задача? Узнімаць настрой себе и гледачам. Вось так значно лепей, правда? Нібы веселый смайлик до нас у гости завітал. Ага. Так, и мы запрашаем его разом с нами мультик поглядеть. Дошка дасягненняў. Я прапаную з сённяшняй раніцы зрабіць у нашым добраранку дошку дасягненняў. На такой маленькой дошцы, Беата, мои досягнения не зместятся. А их у тебя так много? Вядома, я и спяваю классно, и танчик балерина, и анекдоты смешно рассказываю. Ты пиши. Ха, а яшчэ напиши, Кася, вялікае хвалько. Только гэта не дасягненне. Вядома, усё я, ды я. Ну я ж не виноватая, что я такая таленавітая у вас. У кожнага таленты ёсць, трэба толькі іх развіваць. А у мяне гэтых талентаў зашмат. Кася, ты зноў пачынаеш хваліцца? Я не хвалюся. Я констатую бясспрэчны факт. Але калі вы не хочаце, я болей пра сябе не гугу. Не верыцца. Вось убачыце, буду маўчаць, як рыба. Сябры, а про якія свои досягнения вы можете нам рассказать? Памятаеце, мы просили дасылаць фото, ну, ці відэа на конкурс «Вось дык ну». Трэба было расказаць пра тое, што вы робіце лепш за іншых. И мы уже можем познакомить усіх с первыми удельниками этого конкурса. Здравствуйте, меня зовут Маша Арнатович. Я знаю больше 100 стихов, и сегодня я вам расскажу пару куплетов. Слушайте. Одночі зустрівся за лугом жук со слимаком рогатим. Здорово, жук, вітає! Куди, браток, ідеш? Із раковины хатку. На что с собой несешь? Коли ласка, наши родные мовы, щирые и ветливые слова. Что за шум на задней парте? Ничего нельзя понять. Кто-то там шипит в азарте. К1, А6, 3, 5. И так я могу читать бесконечно. А вы можете? Здравствуйте, меня зовут Алиса Жук, и я умею делать переворот в мостик, обычный мостик, колечко, корзиночку и колесо. А вот колесо я могу делать 5 раз подряд, без остановки. Хотите, мы это проверим? Видите, у меня получилось. А вы так можете? Ой, як здорово! Мне так сподобалося, так сподобалося! И мне. Сябры, нагадваем, конкурс «Вось дык ну» будзе праходзіць у добраранку яшчэ некалькі месяцаў. І таму тыя, хто не адправіў нам свае лісты, могуць паспець гэта зрабіць. Мы будзем вельмі чакаць. Нагадываем наши адресы. Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранок ТВ @gmail.com. А зараз прапаную абвясціць мультыплікацыйную паузу. Усе за! Тады мультик, сябры.
Глядзіце, нам тут нейкія незвычайныя віншаванні са святам прыйшлі. Написано «іншапланетныя». Ого, іншапланетныя? Давайте хутчэй глядзець. Мы, жыхары салодкай планеты, віншуем усіх са святам і жадаем поболее салодкіх пачастункаў у новым годзе. Ой, зубы, мои зубы болять, ой. Дзякуй, жыхары салодкай планеты. Аднак шмат салодкага для зубікаў дрэнна. І ў жыхароў салодкай планеты, відаць, такая праблема ўжо існуе. Бедныя. Не хвалюйцеся вы за іх. Думаю, на гэтай планеце зубныя ўрачы добра працуюць. Усе хворыя зубікі салодкаежкам падлечаць. І будуць яны зноў здаровыя і шчаслівыя. І яшчэ адно іншапланетнае віншаванне ёсць. Зараз паглядзім. Раз, два, три, чатыры. Мы, жыхары спартыўнай планеты, жадаем жыхарам планеты Зямля без перапынкаў спортам займацца, як робім гэта мы. Раз, два, три, чатыры. Ого! А як жа кнігі, камп'ютар, іншыя цікавыя заняткі? Я лічу, што трэба проста чарадаваць заняткі спортам і адпачынак. І гэта правільна, Беята. А вы менш разважайце, разумнікі. Лепш паглядзіце, хто нам яшчэ з іншапланецян віншаванні даслаў. Беята, на кнопку націскай. Усім салют, я дзяўчынка-весялінка са смешнай планеты. І жыхары маёй планеты жадаюць усім паболей смяяцца. Бо смех гэта, Пэўна, весялінка хацела сказаць, што смех гэта заўсёды цудоўны настрой. І таму неабходна быць вясёлымі і усмешлівымі. Вядома, менавіта гэта жыхары смешнай планеты і жадалі вам. Ой, жадалі усім нам. Лесік, гэта ўсё? І мне так здаецца. Паважаная салодкаежка і спартсменка і весялінка, дзякуй за такія цудоўныя іншапланетныя віншаванні. А што? Вы здагадаліся? Даўно здагадаліся. Просто ты так здорова ролі іграла, што спыняць цябе не хацелася. Ой, дзякуй! І тады прашу дадаць да спісу маіх талентаў яшчэ і тое, што я вялікая фантазёрка і актрыса, якіх свет не бачыў. Гэта бясспрэчна, Кася. Дапісваем. Фантазёрка І актрыса. Вялікая актрыса. А яшчэ ты змагла сама відэавіншаванне запісаць і нам пераслаць. Малайчына! Я яшчэ не такое магу. І як вы зразумелі, адной дошкі дасягненняў нават для мяне будзе недастаткова. Прапануеш кожнаму па дошцы? А што? Можна. Кожнаму па дошцы, а мне дзве. Не выдумляйце, у нас пакой не гумавы. Давайте кожны напіша на дошцы дасягненняў свой самы галоўны талент. А калі мае таленты усе галоўныя? Прыйдзецца падумаць і выбраць. Ну, добра. Вы з гледачамі мульцік глядзіце, а я думаць буду. Актрыса, фантазёрка. Ну што, Кася, вырашыла, які ў цябе галоўны талент? Не вырашыла яшчэ. Буду думаць. А ты, Лесік? Я вельмі хутка чытаць магу. Магу прадэманстраваць. Давай ты зробіш гэта заўтра. А зараз час гледачамі развітвацца. Сябры, няхай дзень сённяшні будзе вясёлым і усмешлівым. Новых вам ведаў і адкрыццяў. І таксама новых сяброў. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не